Для юных талентаў няма перашкод ва ўмовах абмежаванняў, звязаных з эпідсітуацыяй. Яны не страцілі хватку, а наадварот, запалам займаліся музыкай. Многія з конкурсаў і фестываляў, пры ўдзел у якіх хлопцы і дзяўчаты даўно марылі ці бралі ўдзел кожны год, былі пераведзены ў дыстанцыйны фармат. Відэа сваіх выступленняў з выкананнем умоў арганізатара юныя музыканты адпраўлялі ў Ватыкан, Великабрытанію, Грэцыю, Германію, Расію і не прагадалі іх музыкальныя здольнасці былі высока ацэнены прафесіяналамі. Ганна Адаменка з пачатку года ўжо прымала ўдзел у 3 міжнародных конкурсах і адным рэспубліканскім. У папулярным расійскім конкурсе піяністаў брастаўчанка стала першай. Вучаніца прызналася, дыстанцыйны фармат – гэта новы цікавы вопыт. Когда есть какой-то конкурс, то больше занимаюсь, усерднее работаю, и результат как бы лучше. Педагог па віяланчэлі Наталя Цярэшынка лічыць, менавіта конкурсы стымулююць дзяцей да высокіх вынікаў, а таму ў сённяшніх умовах прыстасавацца да такога фармату неабходна. Ученик нашей школы Левай Сергей по классу виолончели стал лауреатом первой степени первого республиканского конкурса «Ритмы планеты», организованного Союзом белорусских музыкальных деятелей. А вось вучаніцы Александра Будзько зрабілі педагогу сюрпрыз у выглядзе другога месца на расійскім конкурсе. Свой музычны дуэт яны запісалі на відэа і адправілі ў Санкт-Петербург у таямніцы ад настаўніка. Мы эту программу готовили где-то, почти, наверное, год, но мы готовили к другому мероприятию, к другому концерту. Это было одно произведение пока. Вот они решили воспользоваться. Это был такой для меня неожиданный, приятный очень сюрприз. Все это очень приятно, потому что конкурс, безусловно, является одним из факторов повышения исполнительского мастерства детей, ну и, конечно же, педагогического мастерства учителей. Это для нас очень важный момент. Педагогі ўпэўнены, імкненне іх вучняў дасягаць высокіх вынікаў у творчасці пры любых абставінах. Адно са сведчанняў таго, што з гэтых хлопцаў у дзяўчат вырастуць сапраўды таленавітыя музыканты. Софія Бережная, Александр Сівійскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».